Сёстры Эмілі і Амелія Нагоскі тлумачаць выгаранне не як «я устала», а як застраўшы стрэс у целе. Стрэс – гэта біялагічны працэс, прыспешаны пульс, напружаныя мышцы, гарманальная мабілізацыя. У ідэале стрэсавы цыкл заканчваецца дзеяннем, рухам, плачам, смехам, размовай, адпачынкам ці адчуваннем бяспекі. Але ў сучасным жыцці стрэс часта застаецца незакончаным. Мы працягваем функцыянаваць, але цела застаецца ў рэжыме трывогі. З часам гэта прыводзіць да выгарання, стану эмацыйнай стомы, абыякавасці, пастаяннай фрустрацыі і пачуцця «са мной нешта не так». Сёстры Нагоскі падкрэсліваюць, выгаранне – гэта не пра тое, колькі ты зрабіла, а пра тое, ці стрэс знайшоў выхад з цела. У рэжыме выжывання мы працуем на аўтапілоце, але без разрадкі нервовая сістэма не адпачывае. Гэта не слабасць і не лень, а сігнал. Цыкл стрэсу не завершаны, арганізм патрабуе дапамогі. І тут выхад не ў тым, каб сабрацца і працаваць яшчэ больш, а ў тым, каб скончыць гэты цыкл. Дайце целу сігналы бяспекі праз рух, дыханне, цяпло, смех, плач ці падтрымліваючую размову. Далей змяншайце крыніцы хранічнага стрэсу, наколькі гэта магчыма. І трэці крок – аднаўленне. Выхад пачынаецца з прызнання свайго стану, без самакрытыкі. Зменшыце нагрузку, дэлегуйце абавязкі, адмаўляйцеся ад неважнага. І аднаўляйце базу. Сон як прыярытэт, рэгулярная ежа, радасці без віны. Будьце мяккімі да сабе. І фразы кшталту «чаму я не спраўляюся» замяніце на «што мне цяпер патрэбна, каб адпачыць». І памятайце, што кожны невялікі крок да бяспекі – гэта ўжо частка аднаўлення.